Раз, два. Хвала Христу. Дорогие, потихоньку можно займать свои месцы. Скоро распочнем наш концерт. Яшчэ ў канфесіянале ёсць брат Андрэй, спавядае, калі ласка, хто жадае да споведзі, можна скарыстацца. Вось. Ёсць такая магчымасць. Праз хвілінку распачнецца наш канцэрт. Вельмі шчыра вітаем Марыну і Веру, флейтыстак. Давайте их привітаем аплодисментами. З уласнай ініцыятывы захацелі выступіць, падзяліцца сваімі талентамі з намі. І таксама мы вельмі радыя заўсёды, што хтосьці хоча сапраўды падарыць нам часцінку прыгажосці. Мы добра ведаем нашай парафіі, што праз прыгажосць Бог прыходзіць у нашае сэрцы. Таму жадаем вам супакою, не хвалюйцеся. Будзем вельмі рады паслухаць вашу музыку. Даю микрофон. Похваленный Иисус Христос. Мы очень рады быть сегодня здесь. Нам очень приятно здесь поиграть. Мы вам сыграем произведения барочных композиторов. И зачастую эти произведения состоят из нескольких частей. И вообще по всем правилам принято не аплодировать между частями, но если вам очень хочется, мы не можем вам запретить и отказать вам в этом удовольствии. И хочется сказать, что перед Рождеством нам очень хотелось создать что-то красивое, возвышенное, и музыка эпохи барокко, она как нельзя лучше подходит для этой цели. Стоит сказать, что немножко истории музыки, что эпоха барокко — это очень важный период в истории музыки. Именно эта эпоха, кстати, подарила нам оперу. Да, такой жанр. И мы не будем долго вас томить. Первое произведение, которое мы сыграем, это такой французский композитор Жозеф де Бомартье. Мы сыграем его сонату для 2 флейт.
Наступным твором будзе фантазія такого кампазітара нямецкага Георга Філіпа Телемана. Ён быў вельмі знакаміты пры сваім жыцці. Ён работаў ва ўсіх жанрах, якія былі ў эпоху барока. Ён граў на мностве інструментаў. І зараз лічыцца, што Телеман быў адным з самых пладавітых кампазітараў. Яны лічаць, што ён напісаў больш твораў, чым Бах і Гендель вместе узятыя. Яго вялікая колькасць твораў была згублена, але нават так больш за 3000 яго твораў на сённяшні дзень гэта яго наследдзе. Мы хацелі б вам сыграць дзве яго фантазіі для флейты сола. Это адзіныя творы ў барочнай музыкі для флейты сола, дзе ён імітуе некалькі галасоў на адным інструменце. Зараз прагучыць першая фантазія ля мажор і другая фантазія ля мінор.
Наступным творам будзе дуэт нумар 1 такога нямецкага флейтыста, кампазітара Йохан Кванц. Ён сам быў спачатку кузнецом і прайшоў вялікі путь, шлях да прыдворнага музыкі рускага караля Фрыдрыха II. Ён стварыў шмат, больш як за сотні флейтовых канцэртаў і санат, і для флейтовай музыкі ён з'яўляецца адной з самых значных асоб. Мы сыграем для вас дуэт нумар 1 соль мажор.
завершении нашего концерта мы вам сыграем 3 популярные рождественские песни. Так как погода не помогает нашему новогоднему и рождественскому настроению, мы это будем делать с помощью музыки. Если знаете слова, можете подпевать.
Рождества. Дякуємо шчыренькія, дарагія Марына, Вера. Дякуем Мішу, які прывёз дзяўчат. Дзякуй за тое, што і далі чуць нам гукі такога радаснага чакання. Таксама чуць ужо гэты смак святаў, якія набліжаюцца, якіх мы сапраўды вельмі моцна чакаем. Ну і таксама за тое, што паказалі, што і дыхаць можна прыгожа. Дзякуй. Дзякуем, жадаем прыгожых святаў, няхай Божае нараджэнне таксама адгукнецца і ў вашых сэрцах прыгожай мелодыяй. Гэтага ўсім жадаю прыгожага вечара. Ну, можа, яшчэ раз прыміце на заканчэнне сённяшняга дня Божае благословенне. Пан з вамі. Нехай вас благословіць і сцеражэ Бог усімагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Давайте яшчэ раз апладысменты.